Як у Данцага сам гэты твор нарадзіўся? Мастак ды пісьменнік Владзімір Сцяпан апісвае гэта так. Май Вольфавіч, ён тады быў маім выкладчыкам, уздыхнуў, паціснуў плячыма і сказаў, што неяк убачыў на стале попельніцу з падпаленай цыгарэтай, нервова адсунутае крэсла, акно і за шклом скупы лаканічны зімовы пейзаж. Не, пра карціну, прысвечаную вялікай айчыннай, ён тады не думаў. Попельніца засталася ў памяці, а ён пачаў думаць далей ужо пра вайну, дапаўняючы новымі дэталямі першае ўражанне: машынка, гадзіннік, чарнавікі, гільза, адчуваючы сваю нязмогу перад тым, што памятаў і ляжаў у акопе, а можа і ў поле на снезе. Мне падаецца, што ў Мая Данцага атрымалася выканаць задачу не менш складаную, чым у героя свайго палатна, стварыць такі твор, што не толькі змястоўны, але здольны змяніць свайго гледача. Пэўна, так і працуе сапраўднае мастацтва.